Дарагія сябры, рада вітаць усіх удзельнікаў, арганізатараў, прыхільнікаў, аматараў берагіні. На вялікі жаль, сёлета мы не разам фізічна. Аднак кожны з нас працягвае справу берагіні. Хто як можа у сённяшніх умовах. Хтосьці развучвае новую песню, хтосьці даследуе цікавы ці заблытаны сюжэт, а хтосьці пераглядае папярэднія відэа, каб зразумець, што атрымалася, а над чым яшчэ варта папрацаваць. Гэтаксама і я. Я так марыла прыехаць сёлета на берагіню. Але вось зараз паглыбляюся ў традыцыйную культуру Рудабельшчыны. Прызнаюся, я прыкідвала, у якія вёскі паеду, якія пытанні яшчэ мушу задаць. Але зараз слухаю і мару. Нават не мару, а упэўненая, што хуткім часам прыйдзе той дзень, калі раненька я вызірну з акна гатэля і ўбачу, як па пустой яшчэ плошчы ідзе Мікола Алексеевич адзін, самы першы у Дом культуры, пачую Святлану Анатольевну і зразумею, берагіня ёсць.